Кніга паўторанага закону, раздзел 14. Вы, дзеці Господа, Бога вашага, не рабіце надрэзаў на сабе, не выстрыгайце валасоў паміж вачамі вашымі па памерлым, бо ты народ святы для Господа, Бога твайго, і цябе ён выбраў, каб стаўся ты асаблівым народам для яго з усіх народаў, якія ёсць на зямлі. Не еш нічога паганага. Вось жывёлы, якіх вы можаце есці: вол, баран, каза, алень, сарна, буйвал, лань, казуля, антылопа, горны казёл. Можаце есці кожную жывёлу, якая мае цалкам раздвоеныя капыты і якая жуе жвайку, і на абодвух капытах глыбокі разрэз, і тую жывёлу, якая жуе жвайку. Але тых, якія жуюць жвайку і не маюць раздвоеных капытоў, не ешце такіх: вярблюда, зайца і тушканчыка, бо яны жуюць жвайку, але не маюць цалкам раздвоеных капытоў. Яны будуць нячыстымі для вас. Свіня таксама, бо хаця ў яе цалкам раздвоеныя капыты, але не жуе жвайку, яна будзе для вас нячыстай. Мяса іх не ешце, і да падліны не дакранайцеся. Вось што можна есці з усяго таго, што родзіцца ў вадзе. Ешце тых, што маюць плаўнікі і луску, а тых, што без плаўнікоў і лускі, не ешце, бо яны для вас нячыстыя. Усіх чыстых птушак ешце, толькі наступных не ешце: арла, грыфа і марскога арла, чорнага грыфа, каршука і сокала з родам яго, і любую птушку з роду крумкача, страуса, саву, чайку і ястраба з родам яго, пугача, рыбалова і ібіса, лебедзя, пелікана і сыча, чаплю і бусла з родам яго, і удода, і кажана. Таксама ўсё, што поўзае і мае крылы, нячыстым будзе для вас, нельга есці. Усякую птушку чыстую можаце есці. Падліны, якой бы яна ні была, не будзеце есці. Дай яе чужынцу, які здарыцца ў тваёй мясцовасці, або прадай чужынцу, бо ты народ святы для Господа Бога твайго. Не вары казляня у малацэ маці яго. Выдзяляй 10-ю частку з усіх пладоў насення твайго, якое родзіцца на зямлі штогод. І еш перад Господам, Богам тваім, на тым месцы, якое ён выбера, каб прабывала ў ім імя яго, 10 збожжа твайго, і віна, і алівы, і першародных бычкоў і авечак тваіх, каб навучыўся ты ва ўсе дні шанаваць Господа, Бога твайго. Калі ж далёкай будзе дарога твая і месца, якое выбера Господ Бог твой, каб памясціць там імя сваё і дабраславіць цябе, і ты не зможаш для Бога ў яго месца ўсё гэта прынесці, каб памясціць там імя сваё, і калі Господ Бог твой дабраславіў цябе, то прадай усё, ды атрымай грошы, і вазьмі ў руку сваю ды накіруйся да месца, якое выбера Господ Бог твой, і купляй за гэтыя грошы ўсё, што табе спадабаецца. Ці з валоў, ці з авечак, таксама віно і секеру, ды ўсё, чаго жадае душа твая. І еш там перад Господам Богам тваім, і весяліся ты і ўся сям'я твая, і левіт, які ў брамах тваіх. Глядзі, не пакідай яго, бо ён не мае ані часткі, ані ўласнасці з табою. Пад канец 3-го года аддзялі іншую 10 з усяго, што ўрадзілася ў цябе за гэты час, і пакладзі ў брамах тваіх. І хай прыйдзе левіт, які не мае часткі і спадчыны з табой, і чужынец, і сірата, і ўдава, якія знаходзяцца ў брамах тваіх. Будуць яны есці і наядуцца, каб дабраславіў цябе Господ Бог твой у кожнай працы рук тваіх, што будзеш рабіць.